Єврорадіо.ФМ. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё в сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, а таксама на канале YouTube. Ну і на маёй асабістай старонцы у Фейсбуку таксама ўжо пачаўся наш стрым. 21 лютага ва ўсім свеце азначаюць Дзень роднай мовы. Сёлета, ну, як звычайна, ў прынцыпе, і ў папярэднія гады, Дзень роднай мовы адзначаецца і ў Беларусі, ў Мінску. Сёння аж о 18 гадзіне, вось праз паўтары гадзіны пачынаецца адпаведная імпрэза ў кафэ «Грай». І пра родную мову, як навучыцца ёй карыстацца, мы сёння пагаворым з адмыслоўцам у гэтай галіне. Ганаровы старшыня таварыства беларускай мовы імя Францыска Скарыны, спадар Олег Трусаў. Добрый дзень, спадар Олег. Добрый дзень, шановное спадарство. Спадар Олег, першае пытанне, а у вас вось ніколі не ўзнікала такіх праблем, што вы сароміліся гаварыць па-беларуску? Ну, я маю на увазе не ў апошнія часы, а можа ў далёкія, ў дзяцінстве, ў юнацтве. Ну, навогул, мне пашанцавала. Па-першае, я пакудзелі шляхціц. Шляхціцы, людзі, якія, ну, не такія сарамлівыя, як сяляне, скажем так. Па-другое, я нарадзіўся і вырас на самым усходзе Беларусі, горад Мсціслаў, але на маіх вачах закрывалі беларускамоўную школу. Калі я ў першым класе павінен быў туды пайсці, хадзілі прадстаўнікі уладаў, і каб все бацькі запісвалі адмову ад беларускай мовы, што хочуць вучыцца па-расейску. Я гэта памятаю, як зараз, бо моя бабуля, а я рос толькі ў бабулі па бабулі, без бацькоў, яна была беларускай настаўніцай і не хацела падпісваць, каб унук вучыўся па-расейску. Яна асталася апошняя. Прыйшла дэлегацыя, як зараз памятаю, і гаворыць: «Вы что, женщина? Если вы не подпишете, ваш внук не поступит в Могилевский пединститут». Все, бабуля подписала. Так что вот с чего почалася моя любовь до белорусщины з этого дня. Вось. И хотя я вучился в российской школе, у меня была цудоўная настаўніца беларускай мовы Клаўдія Теренчына Саўченко. І яна была вучаніцай Якуба Коласа. І яна стварыла школьны тэатр, дзе ўсё было па-беларуску, я ім удзельнічаў. Я чытаў са сцэнай Генрыха Гейне па-нямецкі, пахне чабор па-беларуску. Таму, хоць я, конечно, дома размаўляў на нашым сіслаўскім дыялекце, трасянцы, но я не вясковы чалавек. Я прыехаў у Мінск, я гарадскі, і як мучыліся мае калегі па інтэрнату, якія вельмі хацелі гаварыць на чыста рускім языку. У меня не было таких проблем, тым больш мне па пашпарце было запісана, што расеец, таму у меня ніякага сораму не было. Ніколі. Ну, у тым сэнсе, што вы, калі трэба, у тыя часы, то гаварылі па-расейску. В асноўным гаварю па-расейску, таму што я паступіў на гістфак, і там быў адзін хлопец у маёй групе, звалі яго Меткавец, які прынцыпова гаварыў толькі па-беларуску і пісаў усе лекцыі, і за беларускую мову яму паставілі 3 двойкі і выкінулі. Таму ніхто там не размаўляў па-беларуску, акрамя аднаго чалавека, які на маіх вачах за гэта пацярпеў. Ну, вы вырашылі не нарывацца і ісці ў нагу з часам. Ну, так, тым больш, што тады, як кажуць, у Менску ўсё было пераведзена на расейскую мову, закрыты ўсе школы, і ў нашым універсітэце я ні ад кога, ні ад воднага выкладчыка беларускую мову не чуў. Адзіны чалавек, які дазваляў сабе гаварыць па-беларуску, это быў Лаўрент Абацадарскі. Астатнія не гаварылі. Калі пачалося ваша вяртанне да беларускай мовы? Пачалося падчас працы. Мяне размеркавалі як лепшага вучня, які меў ленінскую стыпендыю, самае прэстыжнае месца рэстаўрацыйная майстэрня на пасаду археолага. І калі я туды прыйшоў, я здзівіўся. Там большасць архітэктараў размаўляла па-беларуску на працы. Это які год быў? Гэта 1976 год. У мяне ледах не паехаў. Я прыходжу,
архітэктары, а там быў такі вядомы чалавек Хадыка, это сын того паэта Стэляна Хадыкі, які вёў па-беларуску семінарыю творчую. Я і ні на якай мове архітэктуру не ведаў, а тут усё па-беларуску. І ў гэтых майстэрнях я пазнаёміўся з Зеноном Пазняком, пазнаёміўся з іншымі і паступова, слова за слова, а ўжо ў 82-м годзе я прынцыпова перастаў гаварыць па-расейску ў любых абставінах. І перайшоў я цалкам на беларускую мову ў 1982 годзе. Калі вы пачалі пераходзіць на беларускую мову, вот з расейскай, столько ўжо там часу было расейскай мовы за плячыма, і пачалі пераходзіць, вы рабілі памылкі? Памылкі рабіў, но я адразу спачатку перайшоў на мой мсціслаўскі дыялект. А, схітрылі, так? Ну, просто я ўсё жыццё на ім гаварыў, а ён слово расейскае, але канчатак беларускі. У нас у Мсціславе ніхто не скажет он, она, ён і яна. Пайшоў, дзяроўня. Я перайшоў на свой дыялект, а потым з 80-го по 82-гі, 2 гады я з Трасянкі Мсціслаўскай пераходзіў на літаратурную мову. Я затраціў 2 гады, каб стаць, ну, гаварыць, як зараз, напрыклад. І зараз у маёй мове літаратурнай ёсць канчаткі мсціслаўскія. Все роўна я сваёй роднага дыялекта не адмаўляюсь. Ну вось у вас тады быў асяродак архітэктараў, якія гаварылі... Гісторыку, археолагаў. Да, якія гаварылі добрай, чыстай, літаратурнай. Мой начальнік быў Сергей Друшчыц, это пляменнік того гісторыка Друшчыца, якога расстралялі. А вы пераходзіце на трасянку, на мсціслаўскі дыялект, на трасянку, просто прасцей кажучы. Як ставіліся да гэтай вашай мовы гэтыя вот людзі з літаратурнай беларускай мовы? Яны казалі, гавары правільна, чыста па-беларуску, ці што ты за... Справа ў тым, што назваць іхную мову літаратурнай можна было некалькі чалавек. Астатнія гаварылі на сваіх дыялектах, ну, блізкіх да літаратурнай. Таму ніякіх пытанняў не было, наадварот, яны вельмі радаваліся, што вот археолог. Вось. А з 82-го года я перавёў на беларускую мову всю сваю дакументацыю. Я ўжо займаў высокую пасаду, быў загадчыкам аддзела. І з 82-го года я і ўсе мае падначаленыя, все справаздачы пісалі толькі па-беларуску. І я выхаваў цэлую плеяду нашых гісторыкаў. Вот адзін з маіх лепшых вучняў, гэта Алесь Каўцевіч, напрыклад. Іншыя людзі. І все яны прыходзілі з трасянкай, все яны прыходзілі з нейкімі дыялектамі, бо у ВНУ з іх выбівалі ўсё беларускае. Все нашы экспедыцыі, ўсе раскопкі праходзілі толькі па-беларуску. І таму 82 год это ўжо канчатковы пераход на літаратурную мову, бо я ўжо пачаў на гэтай мове пісаць навуковыя артыкулы, кніжкі, то есть я ўжо настолькі добра яе ведаю, што мог напісаць кнігу, напрыклад, па архітэктуры. Я да чаго гэта пытаю? Таму што шмат хто, вот я звяртаюся да людзей, і яны кажуць, ой, я б таксама хацеў размаўляць з вами па-беларуску, але я не так добра яе ведаю, я буду рабіць памылкі, і таму я лепей вот па-рускі, чым па-беларуску з памылкамі. І не далей, як сёння, вось у нас у эфіры былі музыкі беларускамоўнага гурта з Магілёва Акуте, і хлопец, вот, вакаліст іх сказаў, што самае вот ганебнае, калі той чалавек беларускамоўны, які добра валодае мовай, пачынае так вот тыркаць пальцам у памылкі таго, хто вот толькі пачынае гаварыць. Вот як у такой сітуацыі быць? Паслаць яго на 3 літары. Которага з іх? Ну, які тыкае пальцам. Вось, таму што ні на якай мове адразу на літаратурна гаварыць немагчыма. Дарэчы, тыя самыя людзі, якія казалі, што я буду ледзь гаварыць па-расейску, з гэтай расейскай мовы у Маскве альбо Піцеры на іх паказвалі пальцамі і здзекаваліся, бо у нас на літаратурнай расейскай мове гавораць ад 1 до 5% згароў. Камсамольская праўда неяк палічыла. Все яны гавораць на розных варыянтах трасянцы, неправільна націскі ставяць. І калі з гэтай рускай мовы прыязджаюць сапраўдную Расію, кажуць бульбаш і смяюцца. Ну, гэта наша беларуская, руская мова. Да, но калі яны трапяць з гэтай мовы ў Расію, на іх пальцамі будуць паказваць. Тым не менш, сапраўды, вот калі чалавек толькі пачынае, ён яшчэ саромеецца гаварыць па-беларуску, а тут трапляецца які-небудзь вот беларускамоўны, які ўжо там
лічыць, што ён вельмі добра валодае мовай, і ён кажа, а вот тут не так, а вот тут не гэтак, а тут вот так памыл. І чалавек зацінаецца, і можа сілы нема, вот як вы сказалі, паслаць. Ну, вот эта сарамлівасць, это прыкмета вяскоўца, калгасніка, якога перавялі ў горад. І таму мы страцілі мову ў гарадах, бо кожны вясковец, які прыязджаў у Менск, ён ведаў толькі дыялект сваёй вёскі, і тут за гэтага сораму адмаўляўся ад сяго вясковага, таму што няма літаратурнай мовы на вёсцы. Літаратурная мова штучная, яна створана элітай. І возьмите Россию. Мой бацька з России, з Вологодской губернии, так говорил по-российски, что его никто не разумел, бо это поморы. А возьми Вологодского моего батьку и возьми хлопца з Рязані, вони навогул нічого не розуміють. Як китаєць з Гуанчжоу і з Пекіна так само не розуміють один другого. Тому вот эта вот литературная мова, это штучная такая речь, якой карыстаюцца некалькі адсоткаў насельніцтва любой нацыі. Вы што думаеце, амерыканцы гавораць на ангельскай мове? Яны гавораць, чорт ведаюць, на якой мове палова англічан амерыканцаў не разумее. І яны не саромеюцца. Хіба афраамерыканец будзе гаварыць па-ангельску так, як, напрыклад, мексіканец? Конечно, не. І нават існуе свой варыянт англійскай мовы ў гэтых афраамерыканцаў. Бо іх гукі зусім не так вымаўляюцца, як у белых людзей. Таму это трэба ведаць і ставіцца з гумарам, а гэтым людзям сказаць, хлопец, колькі раманаў ты напісаў на літаратурным, прад'яві мне хоць адзін раман, і тады тыкай на мяне пальцы. Вот і ўсё. Атрымліваецца з вашых слоў так, вот калі, напрыклад, адзін кажа выпадак, а другі кажа неправільна, правільна гаварыць выпадак, ты можаш сказаць, покажи-ка мне свои литературные романы, где вот там вот... Где ты вживаешь это слово. Да. Бо у Коласа буде випадок, а у Купали буде випадок. І, до речі, вся наша класика починалася з кальки з польської мови і з русської. Коли ми почитаємо нашу Ниву 906 года, ми над этими текстами будемо сміятися. Там вельми шмат російських слов і польських. І яны починали одержати нашу мову з великим уплывом польской и российской мовы. И просто бачно, як вот государство меняется на державу. Коли впершыню слово. Например, як называў Купала ранний Клопа. По-польску, плюсква и так далее. Я много переглядел текстов, и одразу бачно, як поступово формуется вот сённяшняя литературная мова, склалася у нас канчаткова только в часы беларусизации. Вот Лёсик канчаткова, Браніслаў Тарашкевич, калі граматыку напісаў? У 18 годзе. А да гэтага новая беларуская мова складалася з розных дыялектаў вясковага беларускага насельніцтва. І нашы пачаткоўцы не сароміліся выступаць на трасянцы. Саромілася толькі Палута Бадунова, такія колькі раз зганялі з трыбуны за то, што яна не гаворыць па-беларуску. Дарэчы, вось наўздагон я дачытаю перад нашым невялічкім перапынкам. Зміцер Ляхновіч піша: «Ці ведаеце, мне на працы гавораць, ты ці па-беларуску, ці на расійскай мове, а то дрэнна размаўляеш на беларускай мове, дык я тады па-руску гавару, сорамна». Вось пра тое, як пазбавіцца гэтага сораму, мы і пагаворым з Олегам Трусавым у другой частцы нашай праграмы. Невялічкая паўза, кароткі выпуск навінаў, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце нас. Зустрічати зірочки, зазирать, як падають ловити ячменями на берегу пазуховці
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Міністр замежных справаў Беларусі Владзімір Макей пракаментаваў магчымае падаражэнне шэнгенскіх віз да 80 еўра. Напярэдадні пра такія планы паведаміў Савет ЕС. Паколькі яшчэ патрэбныя ўзгадненні, дакладная дата, калі візы падаражаюць, невядомая. Тым часам Беларусь і Еўрасаюз доўга вядуць перамовы пра зніжэнне шэнгенскіх віз для беларусаў да 35 еўра. Існуюць пэўныя моманты ў перамовах, міма якіх беларускі бок прайсці не можа, гаварыў міністр замежных справаў. І мы цяпер працуем над устараненнем такіх момантаў. Беларускі бок гатовы пайсці на кампраміс дзеля таннейшых візаў, заявіў таксама спадар Макей. Сёння дзень роднай мовы, і многія адзначаюць гэты дзень. Гэтака амбасада ЗША ў Мінску павіншавала беларусаў з міжнародным днём роднай мовы. З нагоды свята супрацоўнікі амбасады прачыталі ўрыўкі з вершаў беларускіх пісьменнікаў, прысвечаныя матчынай мове, а павераная ў справах ЗША ў Беларусі Дженніфер Мур прачытала частку верша Ларысы Геніюш «Мая мова». Дзень роднай мовы адзначаюць 21 лютага ва ўсім свеце. Ён заснаваны ЮНЕСКО 10 гадоў таму і скіраваны на тое, каб абараняць моўную і культурную разнастайнасць. Адразу пасля гэтага выпуску навінаў і кароткай музычнай паўзы вы пачуеце гутарку з Олегам Трусавым, першым старшынём таварыства беларускай мовы. Пракуратура Гродзенскай вобласці праверыла выпадак у Воранаўскім раёне, дзе 30гадовая маці павесілася пасля таго, як у яе забралі дзяцей, і не знайшла парушэнняў. У забіранні дзяцей былі бясспрэчныя законныя падставы, піша пракуратура. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з маім госцем, ганаровым старшынёй таварыства беларускай мовы імя Францыска Скарыны Олегам Трусавым, мы тлумачым ці дапамагаем вам пазбавіцца сораму гаварыць па-беларуску. Дарэчы, вось адразу да вас тут пытанне дасылаюць нашыя слухачы. Вас як знаўцу просяць падказаць, як правільна, як лепш казаць, берасцеец ці брастаўчанін. Ну, вядома, берасцеец, таму што Берасць – гэта старажытная назва сённяшняга так званага Брэста. Вось, і навогул доўгі час ён называўся Брэст-Літоўск. І-за гэтага Сталін не аддаў Брэст украінцам, бо Брэст вельмі хацеў захапіць Хрушчоў в 1939 годзе, калі дзялілі вот эту заходнюю Беларусь. Так Сталін сказаў, ну, Мікіта, все ж таки Брэст-Літоўск, а не Брэст-Украінск. Быў такі анекдот. Таму, конечно, Берасцей, конечно, берасцеец. Вернемся да таго допісу нашага гледача Змітра Аляхновіча, якім мы скончылі нашу першую частку, што, маўляў, на працы яго папракаюць, што дрэнна ён і з памылкамі гаворыць па-беларуску, ён пачынае сароміцца і пераходзіць на расійскую мову. Як пазбавіцца гэтага сораму? Справа ў тым, што я ўжо казаў, што вот гэты сорам – это комплекс вяскоўца, якога вырвалі з асяроддзя і закінулі ў мегаполіс. Тут ён сароміцца не толькі мовы. Ён сароміцца шмат якіх вясковых звычак, якія ў вёсцы супер, а ў горадзе як бы і не тое. Пачынаючы ад адзення і канчаючы, ну, напрыклад, у вёсцы ўсе вітаюцца, і калі ты чужы чалавек у вёсцы на вуліцы не павітаешся, на цябе глядзяць дзіўна. У Менску вітаюцца толькі, нават з суседзямі па пляцоўкі не заўжды вітаюцца. Таму это агульны сорам, і гэты чалавек павінен ганарыцца тым, што ён ужо гараджанін. А ментальнасць гараджаніна зусім не такая, як вяскоўцы. Мы цалкам гарадская нацыя. Зараз мы трэцяя гарадская нацыя ў Еўропе пасля Англіі і Бельгіі. Адбыліся велізарныя змены за гэтыя 50 гадоў. В мегаполісе Менск жыве 2 мільёна чалавек. І не могуць все 2 мільёна аднолькава размаўляць. І нема ў нас у Менску адзінай літаратурнай мовы. Ёсць у нас Тараскевіца, ёсць у нас Наркамаўка. І так, як мы з вами гаворым, зусім не так гавораць на свабодзе Вінцук Вячорка. І мы ж не скажам, што ён гаворыць лепей, чым мы. Ён па-свойму гаворыць, мы па-свойму.
Ёсць, напрыклад, у нас, напрыклад, Бахарэвіч, мова якога вельмі адрозніваецца ад нашай з вамі. Але сабакі Еўропы прачытаць я раю кожнаму, ці 90-е гады. Таму трэба пазбавіцца комплекса вяскоўцаў. І самай страшнай рысай гэтага комплекса вясковы дыялект. Бо ўсё звязана ў жыцці. Я чаму ніколі не саромеўся, бо я гаражанін. А яшчэ мяне выхоўвалі як шляхціца. Таму я, калі прыехаў у Менск, мне ніякіх было праблем. Я мог гаварыць на трасянцы, па-расейску і па-беларуску, і ніякага комплексу у мяне не было, бо у мяне не было вясковага комплекса. Бо я прадстаўнік ваеводскага горада, Мсціслава. А вот мае сябры з вёсак мучыліся. Прыязджаюць хлопцы з Піншчыны, а яны 5 не могуць сказаць, яны кажуць 5. Над імі смяяўся весь інтэрнат. Я ніколі не забуду, як здзекаваліся з людзей, а заўжды ахвяра слабая. І як толькі ўбачуць людзі, што вы вагаецесь, адразу вас зацкуюць. І ёсць правіла, калі ты выпадкова сказаў слово расейскае, тут же паўтары сказ і скажы гэта слово по-беларуску. І той чалавек забудзе той расейскі варыянт. Это ёсць закон для любой замежнай мовы. Ну, напрыклад, паязджаю я ў Польшу, 2 дні я размаўляю на польска-беларускай трасянцы. Праз 2 дні я ўжо магу гаварыць нармальнай літаратурнай мовы. Вяртаюся з Польшы, мне да паўдня перайсці на нармальную літаратурную мову, бо мне хочацца нейкае польскае слово, ставіць. Прыязджаю ў Расію, тое самае. Адаптацыя на нармальную літаратурную расійскую мову, а я, дарэчы, валодаю піцерскім дыялектам. Это літаратурная мова. Маскоўскі дыялект — это зусім не піцерскі. Яны розныя, я ведаю іх. Но я не магу размаўляць на маскоўскім дыялекце. На піцерскім магу, бо я там жыў, я там пісаў дысертацыю. І, конечно, на адаптацыю трэба дзень-два. Немагчыма адразу перайсці на іншую мову, бліскуча, чыста так не бывае. Такім чынам, любому чалавеку, які нібыта саромеецца, яму можна ўзяць як абарончы аргумент. Гэта мой дыялект, гэта моя беларуская родная мова маёй радзімы. Я размаўляю на мове маці. А ты на чыёй мове размаўляеш? Тое, што маці з Расіі прыехала? І ўсё. Адкуль твоя руская мова? Ще маці з Расіі? Ці, можа, бацька москаль? Дык ты з Пухавіч. Гавары на пухавіцкім дыялекце, бабуля, і не дуін мне галаву, бо твоя руская мова — это паганы дыялект, і да літаратурнай рускай мовы твоя мова не мае ніякага дачынення. І ўсё. Бо як можа чалавек атакаваць за рускую мову, які не жыве ў Расіі і не гаворыць на нармальнай рускай мове? Вельмі добра. Вы прыгадалі падчас нашай размовы пра тое, як адраджалі, скажем, чэшскую мову. Я яшчэ хочу прыгадаць, як быў іврыт, таксама іврыт адроджаны. Іврыт альбо іврыт адрадзіў наш беларускі габрэй. Можна помнік ему поставить. Да, Які з Лужков. Наш габрэй. Беларускі адрадзіў іврыт. Надо помнік ему там поставить. Я да таго кажу, што у нас нібыта шмат гадоў адраджаюць беларускую мову, а ніяк не адродзяць. Чым розніца стаўленне, адраджэнне беларускага моўнага ад чэшскага, еврейского іврыта того ж самого? Ведаеце, я ў свой час па лініі БСЕ з'ездзіў камандыроўку в Ірландыю. Прыехаў усю Ірландыю. І я вярнуўся яшчэ большым аптымістам, чым быў. Бо на адраджэнне ірландскай мовы ірландская дзяржава траціць шалёныя грошы. Нам і не сніліся. Тым не менш, большасць ірландцаў у школе вучыць, но не ведае, не хоча гаварыць на спрадвечнай ірландскай мове, гаворыць па-ангельску. Чым справа? Оказывается, что ирландцы не створили нормальную навуковую версию своей мовы. Я их пытаю, покажите мне ирландскую энциклопедию. А навошта? Мы британской користаемся. Кажу, покуль вы не напишете на ирландском мове свою энциклопедию, вы николи не будете на ёй говорить. А у нас, пробачьте, еще в советские часы все энциклопедии написаны. Зараз вяртанне да мовы у нас чисто палітычны фактор. Калі ў 2020 годзе мы выбираем беларускамоўнага прэзідэнта, праз год, я вам даю год, загавораць уся эліта, праз 2 гады все чыноўнікі. Бо яны ўсе збольшага ведаюць, но баяцца. Беларус гаворыць на мове начальства.
Были поляки, говорю по-польску. Была немецкая оккупация, вспоминали школьный запас. Приехали российцы, ну, все тут же вспомнили Российскую империю. И зараз это питання політичне. І от будуть вибори, коли ми оберемо, наприклад, білоруськомовного президента ці білоруськомовних депутатів парламенту, навіть формально покинувши двохмов'я, нічого не міняючи, еліта заговорить праз год, членовенство праз 2. А беларусы астатнія шараговыя? А астатнія хай як хочуть, так і говорять. Тому що застанецца тое, што было і ў кожным народзе, розныя варыянты, трасянкі, там і гэтак далей, і не трэба гэта знішчаць. Мы ніколі не заставім людзей гаварыць на літаратурнай мове. І ніякі народ это не робіць. Што, Расія, напрыклад? У Расіі асноўная мова – гэта мат, які ідзе ад кожнага чалавека, пачынаючы ад прэзідэнта і канчаючы там генераламі. Это іх спецыфіка. І савецкія часы гэты мат забаранялі. Зараз у Расіі яго можна пачуць і са сцэны, і з тэатра, то есть уже нема там такой забароны, як было ў савецкія часы. Это специфика русской души, як это он без мата может жить. И никто не парится с того, что матюкается 90% русского насельніцтва. У нас тая самая ситуация, что ніколі у нас немагчыма людзей заставить размаўляць на нейкай конкретной мёртвой, бо калі литературная мова не развивается, становится латынью. Нам не трэба, каб беларуская мова была мёртвой. Хай кожны гаворыць на тым варыянце, адкуль яго дзед і бабуля. І калі, напрыклад, у Магілёве павінна гаварыць не зусім так, як у Берасці, а ў Віцебску не зусім так, як у Гомелі. Там, Москва і Піцер гавораць зусім не на адной мове. І нічога страшного, ёсць маскоўскі дыялект. Я, калі першы раз прыехаў у Москву, трапіў у сферу расійскай інтэлігенцыі за чаркай, я не разумеў, прыкладна 15% слоў. Здаецца, Москва. А там свае, і, дарэчы, яна больш беларуская. Там калісьці было шмат беларусаў, і аканне в маскоўскім дыялекце замацавалася 17 стагоддзя. Я вось чакаў, што вы як ганаровы старшыня і доўгія гады старшыня таварыства беларускай мовы ў адказ на маё пытанне пра як адраджаць, скажаце, садкі, школы, усе павінны быць беларускамоўныя. А аказваецца, вельмі ўсё проста. Беларускамоўнага прэзідэнта паставіць і ўсё. І депутатаў парламента. Все стане беларускім. Я вспоминаю 94 год. Яшчэ в Савецкім Саюзе зрабілі дзяржаўную мову беларускую, так? І ўжо ў 94-м 80% дзяцей у першым класе вучыліся па-беларуску. Што, пратэсты былі, мітынгі, вельмі добрыя. Большасці бацькоў, в прынцыпе, вялікай розніцы няма, на якой мове вучыцца дзіцёнак. Галоўнае, каб гэты дзіцёнак вучыўся добра. Больш таго, спрацаваў фактар незалежнасці. Асабліва пасля ўкраінскіх падзей, зараз любы чалавек на вуліцы скажа: да, я за беларускі язык, да, трэба больш яго ўжываць, но я буду ўжываць тады, калі мой начальнік. Прыклад, я в свой час працаваў дэканам факультэта. Я, будучы дэканам, ніколі ні ў якіх абставінах рускай мовы не ўжываў. І ніколі не заставляў сваіх выкладчыкаў, сакратароў гаварыць са мной па-беларуску. Праз паўгода яны ўсе загаварылі самі. Таму што начальнік па-руску не гаворыць. Хочацца начальніку спадабацца. Хто да трасянкі, хто як некаторыя выкладчыкі па сённяшні дзень выкладаюць. Я нікому нічога не загадываў. Но сам я ніколі, ні ў якіх абставінах рускую мову не ўжываў. Вы узгадалі 94 год і, дарэчы, шмат наша кіраўніцтва, калі заходзіць размова пра беларусізацыю, узгадваюць тыя часы, пачатак 90-х гадоў, і, маўляў, кажуць, вось тады зверху распачалі жорсткую беларусізацыю, і гэта выклікала супраціў народа. Таму мы не будзем жорстка, мы будзем тут так мягка, но незаўважна. Так вось ці была яна жорсткая? Вы ж тады яе праводзілі. Конечно, я скажу, что это полная брехня. Хай почитают закон 90-го года. Там на пераход на беларускую мову давалася 10 гадоў.
А прайшло до 94 5 гадоў. І таму ніякага жорсткага такога загадання. Іншая справа, што так, чыноўнікаў адправілі на курсы беларускай мовы, бесплатныя. Больш таго, было прынята такое правіло, што ў універсітэтах, калі выкладчык пераходзіць на беларускую мову, яму даплачваюць троху грошы за то, што ён перакладае, лекцыі, ўсё. Вось. І ніякага вялікага прымусу не было. Всё гэта брехня і лухта. Больш таго, я вам скажу, што калі правялі гэты так званы рэферэндум, то людзі не разумелі, за што яны галасуюць. Всем казалі, у нас палова будзе па-рускі, палова будзе па-беларускі. Што мы зараз маем? Вы знайдзеце хоць адзін беларускамоўны бланк хоць в адной установе. Папрасіце гэты бланк, скандал будзе. Разумееце? То есть гэты рэферэндум не выконваецца. Калі вы хочаце дзве мовы, дык давайте на двух мовах, все законы прымаеце, все документы друкуеце, все бланки. Да где другая мова? Таму это все лухта, и это все ідзе с усхода. Это референдум, это инициатива московских политиков, технологов, якія вырашылі анексировать Беларусь праз рускую мову. И зараз зноў усплыла так званая союзная держава. Тому что зараз адраджаецца расійскі імперыялізм і капіталізм олігархічны, а йому трэба вайна і захоп тэрыторыі. Таму спачатку Грузія, Абхазія, потым Крым, потым Донбас, а зараз ужо глядзяць і на нас. І адзіная зброя, якой мы можам адбіцца ад анексіі, это беларуская мова. І кожны чалавек, неважна якой нацыі, павінен ведаць, што спыніць усходняга агрэсара можа толькі мова. А калі ты па-расейску гаворыш, хадзі да нас. Для цябе чакае Магадан, Норильск, там ёсць месцы, куды вывозілі беларусаў 200 гадоў. Вывезем і туды. І калі нехта думае, што прыйдуць расейцы, і тут пенсіі будуць вялікія заробкі, хай паглядзяць на Крым. Як зараз жывуць жыхары Крыма, многія не раз пашкадавалі за ўдзел тым рэферэндуме. Таму што зараз яны там жывуць як канцлагеры ў тым Крыме. На гэтай ноце гераічнай, я б сказаў, мы і завершым, што мова – гэта лепшы сродак абароны межаў нашай краіны. Таму вучыце, карыстайце і ганарыцеся роднай матчынай мовай. Дзякуй вялікі, спадар Олег. Олег Трусаў, ганаровы старшыня таварыства беларускай мовы, быў сёння ў нас в эфіры. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Са святам вас і далучайцеся до нас у кафе «Грай». Са святам, да пабачэння.